Добрый дзень, нядзеля 28 чэрвеня. На канале Нехта Плюс падводзім вынікі тыдня і гаворым пра падзеі, якія могуць мець найбольшыя наступствы для Беларусі. Галоўнай тэмай апошніх дзён стала рэзкае абвастрэнне адносінаў паміж Мінскам і Кіевам. Упершыню за ўвесь час паўнамаштабнай вайны Беларусь апынулася пад прамой пагрозай украінскіх удараў. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі публічна запатрабаваў ад Мінска адключыць рэтрансляторы і іншую інфраструктуру, якая, паводле Кіева, дапамагае расейскім беспілотнікам атакаваць украінскія гарады. У адваротным выпадку, заявіў Зеленскі, Україна зробить це сама. Виключити це, зняти і показати нам, що це знято. І ми закінчили це питання. Так як це передавалося їм неодноразово, ми перейшли в стадію публічного сигналу. Це говорить про те, що якщо він не зніме, ми знімемо все, що відбудеться за тиждень. Або вони, або ми. Паводле Зеленскага, гэтыя патрабаванні перадаваліся Мінску ўжо не адзін раз па закрытых каналах. Але паколькі рэакцыі не было, Кіеў вырашыў зрабіць сітуацыю публічнай. Пры гэтым украінскі прэзідэнт дадаў яшчэ адну важную дэталь. Паводле яго слоў, Украіна таксама папярэдзіла Мінск, што бачыць пастаўкі беларускага паліва для расійскай арміі. Також ми їм говоримо, даємо сигнал. Припиніть, будь ласка, постачання палива для російської армії. Але це тільки сигнал. Тут немає ніяких погроз, нічого. Ми просто говоримо, що ми це бачимо. Фактычна, це був яшчэ адзін сігнал. Кіев уважліва сочыць за тым, як Беларусь дапамагае расійскай ваеннай машыне. Праз некалькі дзён адказаў і Лукашенка. Ён нечакана заявіў, што нядаўна сустракаўся з прадстаўнікамі Украіны і нават перадаў праз іх пасланне Зеленскаму. Надо договариваться существенно. Давайте по-человечески. Понимая, что такое Россия и что такое мы. Яшчэ больш нечакана прагучала іншая ягоная заява. Втягиваться в войну нам не нужно. Мы с президентом России 1000 раз обсуждали эту тему. Как воевать против украинцев здесь, если с той стороны территориальные войска в основном? Мы что, будем этих механизаторов, доярок и рабочих ребят стрелять, которые не хотят воевать с Беларусью? Гучыць гуманна, але ёсць адна праблема. Хто менавіта прыязджаў у Мінск ад Украіны, калі адбылася гэтая сустрэча, і пра што яны там гаварылі, Лукашенка так і не раскрыў. Таму пакуль Мінск распавядае пра мір, на паўночнай мяжы Украіны працягваюць рыхтавацца да самага горша. Галоўнакамандуючы УСУ Александр Сырскі ўжо заявіў, што з-за пагрозы з беларускага напрамку ўкраіне даводзіцца ствараць новыя баявыя брыгады і ўмацоўваць абарону. Так што галоўнае пытанне пакуль застаецца адкрытым. Лукашенка сапраўды спрабуе не дапусціць уцягвання Беларусі ў вайну, ці гэта толькі чарговая спроба выйграць час? Адказы, магчыма, шукалі ўжо ў Расіі. Увечары 26 чэрвеня Лукашенка нечакана вылецеў да Пуціна на Валдай. Сустрэча праходзіла за зачыненымі дзвярыма. Без журналістаў, без сумесных заяў і нават без традыцыйнай прэс-канферэнцыі. Больш за тое, самалёт Лукашэнкі не вярнуўся ў Мінскі на наступную раніцу. Афіцыйна Крэмль паведаміў, што абмяркоўвалі пытанні бяспекі, эканомікі і саюзнай дзяржавы, але супадзенне выглядае занадта красамоўным. Менавіта перад гэтым Лукашенка прызнаў кантакты з Кіевам, заявіў, што не хоча ўцягвацца ў вайну, а перад гэтым, паводле украінскага боку, у Беларусі былі адключаныя рэтрансляторы, якія выкарыстоўваліся для навядзення расійскіх дронаў. Пра што насамрэч гаварылі Пуцін і Лукашенка, пакуль невядома. Але відавочна, што цяпер вырашаюцца пытанні, ад якіх можа залежыць бяспека ўсёй Беларусі. І не толькі Беларусі. Дарэчы, пасля сустрэчы стала вядома яшчэ пра адну загадкавую дэталь. Замест вяртання ў Мінск Лукашенка адправіўся ў краіны ўсходняй і паўднёва-ўсходняй Азіі. Куды менавіта, ягоная прэс-служба пакуль не паведамляе. Трымае інтрыгу. А можа, шукае сабе запасны аэрадром? Падобна, першыя наступствы ультыматуму Зеленскага ўжо ёсць. Прынамсі, на гэта звяртаюць увагу украінскія маніторынгавыя каналы. Як заўважыла выданне «Флагшток», уже некалькі дзён расійскія ударныя беспілотнікі не выкарыстоўваюць маршрут уздоўж беларуска-украінскай мяжы. Яшчэ зусім нядаўна гэта быў адзін з асноўных напрамкаў атак. Дроны ляцелі ўздоўж мяжы, а часам нават заляталі ў паветраную прастору Беларусі. Апошні такі выпадак зафіксавалі 21 чэрвеня.
Пасля гэта атакі на Чарнігаўскую вобласць працягнуліся ўжо іншымі маршрутамі. Украінскія аналітыкі не выключаюць, што это можа быць звязана з адключэннем рэтрэнслятараў на беларускай тэрыторыі. Менавіта іх Кіеў называў часткай сістэмы навядзення расейскіх беспілотнікаў і патрабаваў дэмантаваць. Праўда, рабіць канчатковыя высновы пакуль рана. Маштабных расейскіх атак апошнімі днямі не было, таму стане зразумела пазней, ці сапраўды змянілася тактыка выкарыстання дронаў. Але ўжо сам факт, што звыклы маршрут раптоўна знік, выглядае вельмі паказальна. Разам з тым, пагроза для Беларусі нікуды не знікла. Украіна сцвярджае, што Расія працягвае ўмацоўваць сваю вайсковую прысутнасць на беларускай тэрыторыі. Пра гэта заявіў прадстаўнік Дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Дземчанка. У непасрэднай блізкасці ад нашай мяжы нарошчвання ударнай групоўкі няма, але, паводле разведкі, Расія працягвае ўзмацняць свой уплыў на Беларусь. У глыбіні краіны будуюцца новыя вайсковыя аб'екты, палігоны і базы, дзе можна размяшчаць асабовы склад. Таму мы павінны быць гатовыя да любога развіцця падзей. Паводле Дземчанкі, колькасць беларускіх падраздзяленняў каля мяжы не павялічваецца. Зараз там адбываецца звычайная ратацыя войскаў. Але самае галоўнае ў іншым. Калі ў глыбіні Беларусі працягваюць будаваць новыя базы і палігоны, гэта азначае, што Масква па-ранейшаму разглядае беларускую тэрыторыю як важны ваенны плацдарм. І менавіта таму напружанне вакол Беларусі пакуль нікуды не знікае. Яшчэ адной важнай падзеяй тыдня стала ініцыятыва Масквы склікаць пасяджэнне Савета бяспекі ААН. Падставай стаў трагічны выпадак у Бранскай вобласці, дзе 17 чэрвеня пад удар трапіў аўтобус з беларускімі дзецьмі, якія ехалі на адпачынак у Геленджик. Загінула жанчына, што суправаджала групу, яшчэ 8 чалавек, у тым ліку 6 дзяцей, атрымалі раненні. Расія сцвярджае, што аўтобус атакаваў украінскі беспілотнік. Украіна гэтыя абвінавачванні катэгарычна адхіляе і называе гісторыю інфармацыйнай правакацыі. Цяпер гэтае пытанне вынесуць на ўзровень Савета бяспекі ААН. Ці будуць пасля гэта нейкія практычныя рашэнні? Верагоднасць невялікая. Хутчэй за ўсё бакі ў чарговы раз абмяняюцца ўзаемнымі абвінавачваннямі, а міжнародная супольнасць выкажа традыцыйную глыбокую заклапочанасць. А тым часам Лукашенка працягвае шукаць падтрымку па-за межамі Еўропы. Увесь тыдзень дзяржаўныя СМІ гаварылі пра асаблівае партнёрства з Кітаем. А пасля сустрэчы з Пуціным Лукашенка нечакана отправился ў краіны ўсходняй і паўднёва-ўсходняй Азии. Нашим лидерам было принято уже давно решение посетить ряд стран Юго-Восточной Азии, с которыми у нас наметились очень хорошие проекты, на самом деле, на десятки миллионов долларов. И это проекты президентского уровня и темы президентского уровня. Поэтому не нужно раздувать сенсацию там, где ее нет. Маршрут по-ранейшаму не раскрываецца, але аналітыкі не выключаюць, што адным з галоўных пунктаў можа стаць менавіта Пекін. Для афіцыйнага Мінска Кітай сёння застаецца адным з нешматлікіх сусветных цэнтраў сілы, дзе Лукашенко ўсё яшчэ гатовая прымаць як кіраўніка дзяржавы. Праўда, нават гэтыя адносіны цяпер будуюцца ўжо зусім не на тых умовах, што некалькі гадоў таму. Магчымасці Мінска для самастойнай гульні становяцца ўсё больш абмежаванымі. Паміж молатам і накавальняй. Менавіта гэта, напэўна, галоўны вынік мінулага тыдня. Беларусь зноў апынулася ў цэнтры вялікай геапалітыкі. Пра яе гаварылі ў Кіеве, Маскве, Брюсселі, Нью-Йорку і Пекіне. Ультыматум Зяленска, тэрміновая сустрэча Пуціна і Лукашэнкі, магчымыя ўдары па беларускай інфраструктуры, будаўніцтва новых вайсковых аб'ектаў, экстраннае пасяджэнне Савета бяспекі ААН. Яшчэ некалькі месяцаў таму ўсё гэта здавалася малаверагодным. Сёння ж гэта ўжо галоўныя тэмы міжнароднага парадку дня. Пакуль не зразумела, ці атрымаецца Лукашэнку і далей лавіраваць паміж Масквой і Кіевам. Але відавочна адно – прасторы для такого манеўру становіцца ўсё менш. І чым мацней Крэмль будзе ўцягваць Беларусь у сваю вайну, тым вышэйшай будзе цана тых рашэнняў для саміх беларусаў. На гэтым сёння ўсё. Калі вам было цікава, падтрымайце нас падабайкай, падпішыцеся на канал Нехта Плюс і абавязкова напішыце ў каментарах, што вы думаеце пра галоўныя падзеі гэтага тыдня. Дзякуй, што былі з намі. Беражыце сябе. До сустрэчы.